Вітаю, шановне панство. Еду у Журавіны, можа апошні дзень, цёплы сёння. Значит, вот калі я ехаў по гэтай дарозе, скажем, у кастрычніку, калі уже тут не было грибнікоў, мало машин тут ездила, вот на таких высечаных дзелянах кожную раніцу, кожны вечар, калі я вяртаўся назад, я бачыў і ласей, і касуль, і нейкіх тут аленей таких невялічкіх. Вот. Пачаўся вось гэты сезон паляўнічы. Пачалася гэтая кананада, і паступова пачалі зверы знікаць. Лося я перастаў бачыць, которого бачыў кожную раніцу, потым касулі зніклі, такія аленяткі падобныя на касулі, але іншага колеру. Вот. Нічога няма. Вот апошнія дні я езджу, не бачу взагалі нічога, нікога. Вось на гэтай дзелянцы такія пасвіліся невялічкія алені. У адрозненне там ад звычайнай касулі колеру, і быў такі цёмна-шэры і белыя зады такія. Ну тут вот абавязкова я кожную раніцу іх бачыў тут, хаця б парачка тут пасвілася. Трэба разумець, што гэта тэрыторыя заказніка, але яны прыдумалі гэтыя блядзі, яны прыдумалі сабе, што, скажем, у самім балоце, там вот балота правей, там, значит, страляць нельга, а вот тут можна. Тут яны такую забаву прыдумалі, паляванне, підары.